Праграма «Жывая спадчына» – гэта праект пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 20 лютага 2020 года ў спіс нематэрыяльнай спадчыны трапілі мастацкія практыкі саломапляцення Брэсцкай вобласці. Тут 25 майстроў з розных гарадоў і вёсак займаюцца саломапляценнем на самым высокім узроўні. Горад Бяроза. У дакументах 19 стагоддзя гэтае мястэчка называлася Картуз-Бяроза, пасля Бяроза-Картузская. Слова паходзіць ад назвы рымска-каталіцкага ордэна манахаў-картузіанцаў. У часы Рэчы Паспалітай яны заснавалі тут манастыр. Пасля трэцяга падзелу польскай кароны тэрыторыя Беларусі апынулася ў складзе расійскай імперыі, а сама Рэч Паспалітая была падзелена паміж Прусіяй і Аўстрыяй. Так некалі вялікае і велічнае каралеўства ў цэнтры Еўропы спыніла сваё існаванне ажно на 123 гады. У канцы 19 стагоддзя ў Бярозе царскія ўлады пабудавалі казармы для рускіх ваенных з чырвонай цагліны былога картузіанскага манастыра. У 30-е гады 20-го стагоддзя пры Польшы у гэтых будынках размяшчаўся канцлагер. Вы спытаецеся, як уся гэтая супярэчлівая складаная гісторыя звязана з саломапляценнем? Справа ў тым, што чырвоныя казармы і сёння стаяць у цэнтры горада Бярозы. Больш таго, прыносяць карысць людзям. Тут дзеці і дарослыя займаюцца, напэўна, самай лепшай справай у свеце – плятуць прыгожыя вырабы з саломкі. За весь час, это 95-й год, это 25 гадоў. Мабыць, чалавек 700 я навучыла плесці саломы і скажу, што не было ні аднаго дзіцяці, якога б я не навучыла. Саломапляценню можна навучыць любога. Наталля Леанідаўна Ярмоцык – народны майстар Беларусі, кіраўнік узорнай студыі саломапляцення «Цудадзейная саломка», усімі паважаны чалавек у горадзе і проста прыгожая жанчына. 17 гадоў узначальвала дзіцяча-юнацкі спартыўна-эстэтычны цэнтр, які знаходзіцца ў знакамітых чырвоных казармах. Дарэчы, з ваеннымі і з казармамі звязана ўсё жыццё Наталлі Леанідаўны. Я выйшла замуж за вайскоўца, якога ўвесь час пасылалі з аднаго гарнізона да другога. Это быў савецкі час яшчэ, і мы пераязджалі з месца на месца. І аднойчы мужа перавялі служыць на Пружаншчыну, вёска Вялікія Засімавічы. Бачу, жанчыны плятуць саломы. Гэта для мяне быў такі цудны цуд. Я настолькі захапілася, дзе, як навучыцца. Брэсцкая фабрыка сувеніраў наладжвала курсы, навучала жанчын, таму што працаваць у ваенным гарадку, знайсці працу вельмі цяжка. Жанчын навучалі, і яны плялі і здавалі гэта на фабрыку. Я прачытала, набіраюцца вучаніцы, я туды, 3 месяца навучаюся, а папрацаваць зноў не ўдалося, бо мужа перавялі на новае месца службы ў Германію. Наталля Ярмоцык вярнулася да саломкі пасля распаду Савецкага Саюза. У 90-е яна пераязджае з Германіі ў Беларусь да бацькоў у Драгічынскі раён і там раптам атрымлівае прапанову ўзначаліць мясцовы сельскі клуб. Першае, што зрабіла новы дырэктар, адкрыла гурток па саломапляценню. За гэтыя дзесяцігоддзі Наталля Ярмоцык навучылася і удасканаліла ўсе існуючыя на сённяшні дзень тэхнікі саломапляцення. І прамыя, і плоскія, і аб'ёмныя, аднак па-сапраўднаму захапілася спіральным. Яно цяжка, но гэта настолькі заварожвае. Нездарма казалі, што кажуць, магічны круг, да? Гэта все плецецца па спіралі,
круг за кругом набираецца, і гэта нейкая такая магія, гэта такая энергетыка. Вот я пачынаю работу, я не магу спыніцца, пакуль уже все, пакуль уже сіл не мае, а калі я вже бачу, што вось хутка, мне трэба гэта закончыць, і тады все, я супакойваюся, бо гэта магія, ну, вот яна удзейнічае на мяне. Наталя Леонидовна не спыняецца на дасягнутым. Сёння яна вывучае англійскую мову, каб дзяліцца вопытам з замежнымі калегамі. Больш таго, вывучае інтэрнэт, каб знайсці розныя прылады для працы. Не так даўно яна замовіла у латышскага майстра спецыяльны інструмент для апрацоўкі лазы. А вось гэтую шчапілку Наталя Леонидовна таксама набыла ў інтэрнэце. Прылада дапамагае хутка расшчапіць саломінку на 4 стужачкі. Дарэчы, для тонкага карункавага швейцарскага пляцення неабходны вось такі станок. Ён самаробны. І прыдумаў яго мясцовы вынаходнік Александр Ляўковіч. Тут можна ўбачыць і дэталі ад кіна-відэапраектара і ад шпітальнай кропельніцы. Галоўнае, усё працуе. В Драгічынскім раёне мой бацькоўскі дом, там саджу агарод і сею жыта. Муж яе сее, арэ, сее, а перед тым, як сеяць, ён надзявае капялюш, бярэ гэту сявеньку старадаўнюю. Я кажу, радзі Божа, жыта на новае лета. Затым я бягу глядзець, як яно взышло, вясной я бягу глядзець, як яно перазімавала. Пасля, як сонейкая там яго падымае, дожджик палівае. І, разумееце, колер дае сама прырода. Тое, што прырода залажыла, трэба і падкрэсліць у гэтай саломцы. І нездарма ж казалі, там жыве дух хлеба. Саламяныя капелюшы захапляюць амаль кожнага майстра. Так здарылася і з Валянцінай Жолах з вёскі Магдалін, што ў Кобрынскім раёне. Як мы ўжо казалі, усе капелюшы і жаночыя, і мужчынскія плятуцца ў тэхніцы зубатка. То бок пляцёнка атрымліваецца з зубчыкамі па баках. Класічны варыянт пляцення з 4 саломін. Перегиб соломы, подставляем соломинки, плетем соломинки, подставляем определенным способом, так, чтобы у нас лицевая сторона вся была гладенькая, все наращивание было с обратной стороны. То есть, когда мы обрезаем, у нас ничего не видно, только идеально сплетенная зубатка. Рабочие 4 соломинки. Начинаем с 2, просто перегибаем, получается 4 у нас рабочие соломины. И плетем, наращиваем. Причем зубатка интересна тем, что у нее есть 2 способа плетения. Разница в самом перегибе, перегиб один и тот же, но разница, как меняем солому. Потом вот, значит, все это мы красивенько обрезаем, немножко подтягиваем ее, чтобы она вот легла, как бы все изъяны закрылись, все дырочки, если где-то были. И потом нужно, значит, ее еще прогладить. Валянціну Жолах калісьці навучыў плесці капелюшы з зубаткі яе дзядуля з вёскі Бародзічы Кобрынскага раёна. З дзяцінства Валянціна Арсеньевна памятае, як дзядуля рабіў корабы, закручваючы тоўстыя жгуты па спіралі. Аднак да саломкі яна прыйшла толькі ў 1992 годзе, дзякуючы Кобрынскаму мастацкаму вучылішчу. Кажа, што здарылася гэта выпадкова. 92 год, знаете, это время такое. Брестская сувенирная фабрика уже, в принципе, не нуждалась в работниках. Был такой развал, вот, не было работы нигде. И уже подбирали для учеников разные, что-то новое придумывали, чтобы как-то их можно было потом занять.
Соломоплетение, вот он, значит, нам ввели такой предмет дополнительный уже среди года, как факультатив, скажем так. Неаднойчы тут гучала ўжо назва брэсцкай фабрыкі сувеніраў. З яе і пачаўся рэнесанс беларускай саломкі. Справа ў тым, што ў 50-тыя гады 20-го стагоддзя саламяныя вырабы адышлі ў нябыт. Выйшаў з побыту саламяны посуд, ды і ввогуле жыта пачалі жаць камбайны, а не жаночыя рукі. Але ў 60-тыя раптам пачынаецца адраджэнне саломапляцення. Чаму і як гэта здарылася? Заслуга тут належыць народнай майстрысе Веры Гаўрылюк. Гэта чалавек-легенда. У 1965 годзе менавіта яна арганізавала участак па вырабу саламяных рэчаў на брэсцкай сувенірнай фабрыцы. Больш таго, калі Веры Гаўрылюк спомнілася 66 гадоў, яна скончыла Маскоўскі інстытут мастацтваў. Вера Ільінічна стала першым аўтарам саламянай сувенірнай скульптуры. Памятаеце традыцыйную саламяную ляльку з хлебам з соллю? І зараз і раней яна прадавалася ў кожнай сувенірнай краме. Яе дарылі кожнаму інтурысту. Дык вось, ляльку прыдумала і зрабіла Вера Ільінічна Гаўрылюк. І лялькі, і куфры, і кветкі, і капелюшы пляце з саломы разам з хлопчыкамі і дзяўчынкамі майстар Валянціна Арсеньевна Жолах. Яна працягвае традыцыю Гаўрылюк і перадае жывую спадчыну дзецям. Сёння гурток «Залатая саломка», што працуе на базе Дома культуры вёскі Магдалін, налічвае 15 навучэнцаў. У той жа самы год, 1992, у тым жа самым горадзе, Кобрыне, у той жа самай навучальнай установе, мастацкім вучылішчы, першы раз з тэхнікамі саломапляцення сустракаецца яшчэ адзін чалавек – Юлія Пивоварова. У нас там был еще кружок по соломоплетению. Я стала его посещать и почувствовала, что это мое. Там много плавных линий, большой простор для творчества. И поэтому я уже, когда закончила учебу, то всерьез занялась соломоплетением. Юлія Віктораўна Пивоварова жыве і працуе ў аграгарадку Дзівін, што на Кобрыншчыне. Жыве на адным двары разам з бацькамі, але ў асобных хатах. А насупраць хатка яе прадзеда. І вось там, пад дахам старой сядзібы, кожнае лета сушыцца на сонцы яе салома. Соломкой, подготовкой и всем занимаются мои родители. То есть отец пашет поле осенью, потом сеет рожь. Потом уже в начале июня мы часть соломы с мамой убираем серпом вручную. Каждый ржаной стебель состоит из 5-6 участков междоузлей. Они разделены между собой твердыми коленцами и завернуты снизу в листик. Вот нужно эти коленца ножницами вручную вырезать и убрать этот листик, стянуть с соломенной трубочки. И когда вот этот каждый стебелек на 5-6 частей разделишь, посортируешь по номерам. Вверху первый номер самая тоненькая соломка, потом второй номер более толстая и длинная, идет для изготовления плоских плетенок. И нижние участки, они более короткие, могут использоваться для аппликации, для прямого плетения, то есть для изготовления шахматного переплета. И все идет в дело. Хата Юлії Пивоваровай сапраўдная саламяная скарбніца. Уваходзіш і на табе. 2 пакоі, застаўленыя самымі рознымі саламянымі фігурамі і фігуркамі. Як у натуральны памер, так і паменшаны. Чаго тут толькі няма. І птушкі, і жывёлы, і кветкі, і нават футурыстычныя кампазіцыі. Вось гэта называецца «Чужая галактыка». Юлія Віктораўна кажа, што бачыла яе ў сне. Што тычыцца жывёльна-птушынага царства, то гэта справа рук маці майстрыхі Марыі Люльковіч. Цікава, што саломапляценнем Марыя Антоновна пачала займацца, калі пайшла на пенсію, прычым доўга не прызнавалася дачцэ. Мама сначала пряталась от меня, вот, а потом уже она занялась объемными скульптурами,
и у нее появилось желание создавать что-то новое. Ну, думаю, попробую. Ну, думаю, может, не получится. А потом я спрячу. Як Юля приходит домой, уже я что-нибудь сделала. А потом уже, як стало получаться, то я уже не пряталась. Марыя Антоновна расказала, што ў вёсцы Дзівін памятае толькі аднаго чалавека, які калісьці вырабляў фотарамы з саломы. Кажа, што ўпрыгожваў самымі рознымі саламянымі кветкамі. Таксама Марыя Антоновна памятае саламяныя дахі хат у Дзівіне. Але самыя яскравыя і моцныя ўспаміны жанчыне прыходзяць з ранняга дзяцінства, калі яе сям'я жыла на хутары сярод балот. Я помню еще той теплоту той воды, тое болото желтое, от цветов желтое. Потом перепахали все, каналы покопали. То мы не на болоте, но болото, то я ту теплую воду босиком так любила. И так як то сейчас ее чувствую. Вось гэтая цяга да прыроды перадалася ад маці да дачкі. Сёння Юлія Віктаровна ні дня не можа пражыць без леса. Амаль кожны дзень у любое надвор'е яна бярэ фотакамеру і пракладвае лясныя маршруты. Яна не толькі здымае жывыя сюжэты, але і піша артыкулы для мясцовай газеты. Аднак усё гэта рыторыка ў параўнанні з тым, якую асалоду атрымлівае чалавек адзін на адзін з прыродай. Во-первых, соломка – это природный материал. И прошло достаточно много времени, прежде чем я поняла, что надо еще как-то больше уделить внимание природе. Был у меня несколько лет назад любимый маршрут через урочище Ягвинова, туда дальше в лес. Это примерно 1,5 часа пешком вглубь леса. И вот однажды в конце мая месяца в Ольшанике я услышала топот. И увидела очень интересную картину. Журавли гоняли по лесу косулю. Это все я успела заснять на видео. Очень интересный момент. Вот. И, скорее всего, в этом ольшанике у журавлей гнездо было. Маці Юліі Віктаровны Марыя Антоновна таксама не адстае ад дачкі. Яна вынайшла новы від дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Ужо некалькі гадоў жанчына робіць фігуры жывёл у натуральную велічыню. Прычым робіць не з саломы, а з моху. Спачатку усе жывёлы выглядаюць зялёнымі, а з цягам часу мох набывае карычневы колер. Асабісты гонар Марыі Антоновны – вось гэтая зубраня. Ён захоўваецца дома, але для гасцей майстрыха выносіць на выставу. Гэты зубрык ужо аб'ехаў шмат гарадоў і ніхто ніколі не мог зразумець, з якога ж матэрыялу ён зроблены. Сперва сделаю каркас из дерева, потом сеном обложу и, там старый пододеяльник или простынь, все обошью, все, форму. А я что гляну, то я и сделаю. Пошла на озеро и посмотрела, какой лебедь, и себе. Уже мне не надо ни картинка, ничего. Я сразу так сделаю. Не думайце, што жанчыны ходзяць па балотам ды лясам, збіраюць мох, жнуць жыта, плятуць салому і не ўяўляюць сабе, чым жыве свет за межамі Дзівіна. У 2007 годзе Юлія Пивоварова трапила у Венесуэлу. Я всегда шутила, чтобы куда-то попасть, не обязательно там кричать о себе на каждом углу. То есть я говорила, вот сидела возле печки, и тут мне позвонили из Министерства культуры и пригласили в поездку. Даже как было, они спросили, вы согласны отправиться в поездку? Я говорю, да, а потом спрашиваю, а куда? Это был 2007 год, декабрь месяц, и это была настоящая сказка, потому что из зимы окунуться в жаркое лето
Это действительно сказка. И это чудо привезти соломку, вот свою белорусскую соломку туда, за океан, где люди занимаются там своими ремеслами, своими видами ремесел, но все-таки белорусская соломка для них была в диковинку. Часам трэба атрымаць прафесію псіхолага, каб пазнаць псіхатэрапію саломкі. Так лічыць яшчэ адзін майстар Ірына Коваль. Ірына Михайловна працуе ў горадзе Жабінка, у раённым цэнтры творчасці для дзяцей і моладзі. Сёння аб'яднанне «Чароўная саломка» налічвае 54 чалавека ва ўзросце ад 8 да 16 гадоў. За 4 гады працы навучэнцы пад кіраўніцтвам Ірыны Михайловны зрабілі шмат розных саламяных вырабаў. Але ганарацыя яны найбольш калекцыі адзення з элементамі саломапляцення. Называецца гэтае прэтапартэ «Жабінка квітнеючая». Гэта сёння Ірына Коваль таленавіты вопытны майстар, які шукае і знаходзіць, вывучае і вучыць. А яшчэ 16 гадоў таму яна нават не ўяўляла сабе, колькі бакоў у саломкі. Родом я из города Столино, это Брестская область. Там родилась и прожила, можно сказать, большую часть своей сознательной жизни. Вот. Потом вышла замуж и переехала в Жабинку. В школе я не мечтала стать мастером самоплетения. И после педагогического колледжа я поступила в педколледж и пришла на работу. У меня была специализация руководитель кружков. И так как я могла вести разные направления, то есть, в общем, учились мы, нас учили на спецтехнологии всему, чему можно. Вот. Но директор сказал, если вы возьмете солому, я вас возьму на работу. И таким образом я познакомилась с самоплетением, можно сказать, изучила сама. Тогда, слава богу, уже начался доступ к интернету. Вот. Можно было какие-то книги, что-то взять в библиотеке. Это уже, наверное, хрестоматия по самоплетению. Это книга «Возьми простую соломинку» Ольги Лобачевской. Она, наверное, была даже в каждом доме пионеров и в каждой школьной библиотеке. Вядомы доктар мастацтвазнаўства Вольга Лабачэўская вылучыла наступныя этапы сацыяльнага і культурнага станаўлення сучаснага саломапляцення. Так, у 60-е 70-е гады была арганізавана сувенірная вытворчасць саломкі. У 70-е 80-е мастацкі фонд БССР узяў пад патранат народных майстроў саломапляцення. У
ў 90-е і 2000-е пачалося выкладанне саломапляцення ва ўніверсітэтах і вучылішчах. З'явіліся конкурсы, фестывалі, майстар-класы. Так сёння сфарміраваўся культурны кластар, дзе майстры з Беларусі і замежжа дзеляцца ведамі, тэхнікамі і нават саломай. Любая встреча с любыми мастерами саломплетения, она превращается, ну, можно сказать, в праздник, потому что мы с удовольствием делимся друг с другом. Кто-то задает там кучу вопросов мне. Я интересуюсь также у мастеров, потому что у нас нет такого шанса, чтобы собраться и вот друг другу показывать мастер-классы. Вот у Веры Солдатовой меня очень интересовала, у нее же божественная скульптура, и человек делился с этим открыто, понятно, четко. Она давала, что добавьте там проволочки здесь, вот сделайте вот каркасик, там папье-маше. То есть она это абсолютно открыто об этом, то есть она ничего не скрывала, и это люди определенного такого, наверное, состояния души. Сёння ў Беларусі налічваецца 200 прафесійных майстроў па саломапляценню. За сваё творчае жыццё кожны з іх мае каля 1000 вучняў. Такім чынам, калі 200 памножыць на 1000, атрымліваецца, што ў нашай краіне 200 000 чалавек, якія ў большай ці меншай ступені валодаюць гэтым майстэрствам. А што гэта значыць? А гэта значыць, што кожны 50-ы беларус хоць раз у жыцці надаў звычайнай саломінцы мастацкую каштоўнасць.